Я, Хлысевич Станіслава Максимовна, вучаніца 10 Б класа гімназіі нумар 1 горада Віцебска імя Жареса Івановича Алфёрова, прапаную паслухаць верш Уладзіміра Дубоўкі «Я шкадую ўсё ж такі сябе». Я шкадую ўсё ж такі сябе, і мне сорамна сэрца ганіць. Але ж праўду кажу цяпер, я не веру, што ёсць каханне. Чуў заўсёды, што гэта жарт, што ў попеле золата значна. А калі запылаю душы пажар, трэба песні лячыць, не іначай. І пяяў, калі песні былі, як на дзікім каменні навальніцы. Узрастаў бы чабор ля раллі, і казалі мне ўсе, што я гіцаль. Ведаў сам, што сапраўды благі, што такімі пясок прыгорне. Не чакаў, што вачэй блакіт можа быць для мяне прадонне. Не чакаў, што кужэльная каса абвівае залатым павучыннем. А цяперак, што б не казаў, але песні складаю дзяўчыне. Бо прыгожай такой, як ты, яшчэ людзі не ведалі, мусіць. Бо гадуюць трысцё балаты безумоўна у адной Беларусі. Ой, дзяўчына, з блакітам вачэй, дзе ты возьмеш для душы маёй цуглі? Будзе лепш, будзе проста лягчэй, калі будзеш кахаць валацугу. Я шкадую сябе, і мне сорамна сэрца ганіць. Але ж праўду кажу цяпер, я пазнаў, што бывае каханне.